Мадэльная кар'ера Лізы Кароль пачалася 3 гады таму і зусім выпадкова. Дзяўчына была 11-класніца і рыхтавалася да паступлення на эканамічны факультэт. Літаральна на вуліцы цікавую знешнасць Лізы заўважылі дызайнеры брэсцкай швейнай фірмы і прапанавалі зрабіць некалькі фотаздымкаў для новай калекцыі адзення. З таго часу і пачаўся мадэльны шлях юнай брастаўчанкі. Все постепенно. Сначала, естественно, какой-то там полгода. Это сначала такие тестовые фотографии, не за деньги. Ну, то есть главное построить было сначала портфолио красивое, потом уже нашлись всякие заграничные агентства, выезды за границу, и уже как-то такое постепенное развитие. И, естественно, когда попадаешь в какие-то журналы, особенно хорошие, это дает большой толчок к дальнейшему поиску работы. На эканамічны Ліза ўсё ж паступіла ў адну з польскіх ВНУ, але ненадоўга. Сумяшчаць вучобу ва ўніверсітэце і работу мадэлі цяжка. Дзяўчына забрала дакументы, з галавой акунулася ў мадэльны бізнес. Подыумы знакамітых брэндаў, вокладкі глянцавых журналаў і шматлікія фотасесіі. Зараз Ліза супрацоўнічае з агенцтвам, якое знаходзіць для мадэлі розныя замежныя кантракты. Адзін з такіх – мара дзяўчыны, паказ вядомага бренда Philipp Plein. Именно этот показ, это было как непередаваемые эмоции, которые ты получаешь за вот это время подготовки. Постоянно играет классная музыка, которая прям с каждой новой песни поднимается настроение. И даже когда ты там стоишь, ты там не стоишь, там думаешь, блин, как бы там мне пройтись там хорошо, там, чтобы ничего, никаких минусов не было. Ты стоишь такой, блин, классно, вот просто стоишь, получаешь кайф. Але мадэльнае жыццё толькі збоку здаецца такім ідэальным, кажа зараз Ліза Кароль. Тут нікога не хвалююць уласныя планы. Ты на свяце альбо наогул у іншым горадзе. Званок і патрэбна ляцець на паказ. Часта планы змяняюцца ў апошні момант. Потом, когда ты уже начинаешь более продвигаться, у тебя появляются какие-либо контракты, выезды за границу, надо смириться с тем, что ты там думаешь, что вот у меня там через неделю вечеринка у подруги, а тебе могут позвонить, сказать, слушай, тебе надо завтра улетать в Париж, там съемка важная. Ну, надо понять то, что если ты хочешь добиваться успеха, у тебя должны быть приоритеты в работе. Але ж мэта апраўдвае сродкі, кажа Лізавета. Калі займаешся любімай справай і ёсць аддача як эмацыянальная, так і матэрыяльная, то работа будзе ў задавальненні і поспех не прымусіць сябе чакаць. Анастасія Цыкунт, Іграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».